У Беларусі забараняюцца пікеты, святкаванне купаля, правядзенне фэстаў. Таксама у Беларусі аднаўляецца савецкая схема кіравання сельскагаспадарчымі прадпрыемствамі, і ў Беларусі замест выгнаных беларусаў прыцягваюцца на працу узбекі. Вядомы выпадкі, калі за удзел у пікніку у Менску затрымалі 18 маладзёнаў. Таксама на той час, калі у Александрыі з вялізнай помпай праводзілася дзяржаўнае святкаванне купаля з удзелам Александра Лукашэнкі, у іншых рэгіёнах, напрыклад, на Віцебшчыне забаранялі правядзенне такога свята. Таксама шэраг забаронаў фэстаў розных на ўсёй тэрыторыі Беларусі, закрыццё фірмаў, якія выпускалі адзенне з беларускімі арнаментамі. Вось гэта цэлая серыя забаронаў, якія сёння характарызуюць сітуацыю ў Беларусі. Чаму дзяржаўнае купалле ў Александрыі можна, а народнае купалле ўжо пагроза? Таму што ўлада баіцца любой самадзейнасці грамадства, ўлада баіцца любых гарызантальных сувязей у грамадстве. Яна хоча трымаць пад кантролем усё, што адбываецца ў краіне. Бо вялізная траўма 2020 году. Таму улады імкнуцца стварыць такую сітуацыю, што адзінай скрэпай, якая аб'ядноўвае беларускі соцыум, беларускую супольнасцю, нешта адзінае, з'яўляецца дзяржава, з'яўляецца ўлада. То бок улада зацікаўлены ў атамізацыі беларускага грамадства. І гэта наўрад ці удасца, бо мы жывем у эпоху інтэрнэта, існуе такі феномен, як сацыяльныя сеткі, праз якія беларусы усяляк камунікуюць адзін з другім і ствараюць ужо гарызантальныя сувязі на платформе лічбавай. Таму мы маем у Беларусі таталітарную дзяржаву, але не таталітарнае грамадства. І наўрад ці уладам удасца дасягнуць тых задачаў, якія яны ставяць, каб поўнасцю знішчыць нават маленькія элементы грамадзянскай супольнасці. Мінулым тыднем Александр Лукашенко наведаў Шклоўскі і Аршанскі раёны і прапанаваў, запатрабаваў, каб па прыкладу Шклоўскага раёна па ўсёй Беларусі стваралася новая сістэма, якая была названа райаграсервіс, яшчэ па-іншаму яна называецца сельгастэхніка. Гэта калі адбываецца цэнтралізацыя ремонту і размеркавання сельгастэхнікі паміж гаспадаркамі району. И нам надо здесь сделать образцовую, типичную сельхозтехнику, райагросервис здесь, в Шклове, чтобы показать всем, как должно быть. У райцэнтры ствараецца такі цэнтр, такія ремонтныя майстэрні, праз якія ажыццяўляецца усялякі сервіс сельскагаспадарчых машын у прадпрыемствах раёну. Гэта фактычна, можна сказаць, вяртанне да савецкай схемы, савецкай мадэлі кіравання аграрным сектарам. Тады сапраўды, як і цяпер вось Лукашенко хоча, былі і сельгастэхніка, і сельгасхімія, і розныя ПМК, якія абслугоўвалі калгасы і саўгасы. Ну вось і цяпер Лукашенко імкнецца вярнуць тую савецкую схему. Такое вяртанне – гэта ностальгія, асабісты стыль кіравання ці сведчанне таго, што ў Лукашэнкі проста няма іншых інструментаў? Ну, тут все сплялося ў адзіную сістэму. І ностальгія па савецкім часе,
Лукашенко вельмі кансерватыўны чалавек, і ён не можа выйсці за межы свайго ўласнага досведу, які ён получыў, атрымаў у сваёй маладосці. Па-другое, тая сістэма, якая створаная ў Беларусі, калі фактычна няма прыватнай уласнасці на зямлю, калі фермеры займаюць мінімальную долю ў вытворчасці сельскай гаспадаркі, а львіную долю займаюць сельхозпрадпрыемствы, у выніку сельскагаспадарчая вытворчасць у значнай ступені датуецца дзяржавай. І ў такой сітуацыі Лукашенко шукае нейкага выйсця, і тут адразу ўзнікае пытанне, колькі будзе каштаваць такая схема, такі праект, это ж трэба ў кожным райцэнтры будаваць такую інфраструктуру аграсервіса. Як можна зразумець з ягоных развагаў, ўсё гэта ускладваецца на заводы, якія пастаўляюць гаспадаркам сельскагаспадарчую тэхніку. Але праблема ў тым, што і гэтыя заводы сёння знаходзяцца ў вельмі дрэнным эканамічным становішчы. Яны выжываюць толькі дзякуючы дзяржаўнай бюджэтнай падтрымцы. І як это ўсё будзе працаваць, невядома. Лагічна было бы спачатку правесці некі эксперымент, няхай сабе ў тым жа Шклоўскім раёне, паглядзець, як гэта будзе працаваць, а потым маштабізаваць па ўсёй краіне. Ну, але это не стыль Лукашэнкі, ён прывык, што ягоныя ідэі адразу рэалізуюцца па ўсёй краіне, і ўжо было шмат такіх прыкладаў, выпадкаў, калі ягоныя праекты заканчваліся нічым, но тым не менш ён працягвае гэтую сваю лінію. Ну і можа у звязку з гэтай сітуацыяй у сельскай гаспадарцы і можна разглядаць ўсю гэту гісторыю па прыцягненню узбекскіх работнікаў, грамадзян Узбекістана працаваць у сельскай гаспадарцы Беларусі. Мы будем по-братски работать, можешь не сомневаться. У нас в деревнях есть более-менее нормальное жилье, вместе приведем порядок, и все, что будем строить, мы будем строить для людей, для узбеков и для белорусов. Разницы не будет. Детки в детский сад, в школу ваши на таких же условиях, как белорусы, если они будут работать. Вузы, абсолютно конкурсы, они должны знать, приехав сюда, они не чужие для нас люди. Мы это все сделаем. Единственное, чтобы работали. Справа ў тым, што сёння у Беларусі ёсць вялікая сацыяльна-эканамічная праблема. Праблема дэфіцыту працоўных рэсурсаў. І нарэшце гэтую праблему усвядомілі ўлады і спрабуюць неяк яе вырашаць. Праблема выкліканая масавай міграцыяй з тэрыторыі Беларусі за апошнія 5 гадоў. Гэтая міграцыя выклікана і палітычнымі рэпрэсіямі, і страхам людзей, што Беларусь будзе ўцягнута ў вайну, і эканамічнымі прычынамі. Як бы то ні было, але тым не менш, дзесьці каля 500 000 беларусаў выехала апошнімі гадамі з Беларусі. Ну і гэта наклалася на дэмаграфічную яму, якая ў пэўным сэнсе з'яўляецца доўгім рэхам вайны другой сусветнай. Ну і вось улады спрабуюць неяк гэтую праблему вырашыць. Самым лагічным шляхам яе вырашэння была б спроба вярнуць тых людзей, тых беларусаў, якія з'ехалі. Але Лукашенко на першым месцы ставіць праблему сваёй улады, і ён асцерагаецца, што тыя людзі, якія з'ехалі, яны вельмі не любяць яго, і іх вяртанне будзе пагрозай ягонай уладзе. Таму спрабуюць вырашыць гэтую праблему з дапамогай прыцягнення замежнікаў. Былі розныя спробы прыцягнуць і кітайскіх работнікаў, і доўгая гісторыя, цікавая, шумная, пра 150 000 пакістанцаў, якія Лукашенко імкнуўся прывезці ў Беларусь. І была ідэя прыцягнуць паўночна-карэйскіх работнікаў, пакуль без вялікага поспеху, ну вось цяпер дайшла чарга да узбекаў.
Чым узбекскі праект прынцыпова адрозніваецца ад гісторыі з пакістанцамі, кітайцамі ці паўночнакарэйцамі? Сапраўды, гэты праект з узбекамі трохі адрозніваецца, ва всякім разе у пачатковай стадыі ад тых ранейшых спробаў прыцягнення іншаземцаў. Па-першае, яго рэалізацыя пастаўлена на дзяржаўную аснову, за яго рэалізацыю ажыццяўлення узяліся дзяржаўныя структуры з абодвух бакоў. І гэта цягне тое, што праект пачаў рэалізоўвацца вельмі хутка. Не паспеў прэзідэнт Узбекістана Мірзаёеў пакінуць Менск, як праз тыдзень ужо прыехаў на тэрыторыю Беларусі кіраўнік Андзіжанскай вобласці Узбекістана, каб ужо практычна рэалізаваць праект, і з'явіліся ўжо першыя узбекі, дзясяткі і нават сотні. Лукашенко паабяцаў аддаць узбекам частку тэрыторыі Віцебскай вобласці дзеля таго, каб там разводзіць, выпрацоўваць буйную рагатую жывёлу. І каб потым мяса можна было экспартаваць ці вывозіць у Узбекістан. Але не толькі Лукашенко прапаноўвае узбекам заняцца і вытворчасцю бульбы, і будаўніцтвам, і не толькі Віцебская вобласць, але і Магілёўская вобласць, там некалькі раёнаў, то бок планы, маштабы грандыёзныя. Вось менавіта маштабам адрозніваецца вось гэты праект прыцягнення узбекаў ад ранейшых варыянтаў. Але тут ёсць вялікія праблемы, якія стаяць на шляху рэалізацыі гэтых задумаў. У Беларусі дрэнны інвестыцыйны клімат, бізнес-клімат, і сюды не ідзе не толькі замежны капітал, але і беларускі капітал неяк патрохі стараецца, імкнецца шукаць іншыя месцы для рэалізацыі сваіх планаў. Бо у Беларусі, як я ўжо казаў, няма прыватнай уласнасці на зямлю. Калі б у Беларусі быў добры клімат, калі б у Беларусі была прыватная ўласнасць, гарантаваная ўласнасць, то, магчыма, і не давялося б прыцягваць замежнікаў. Беларускі капітал, беларускія інвестыцыі, беларускі бізнес эту задачу выконваў бы. А так, вось такая сітуацыя. І, дарэчы, Беларусь не вельмі добрая краіна для прыезду і замежнікаў яшчэ з-за таго, што тут заробкі невялікія, нават у параўнанні з Расіяй. І вось, дарэчы, тыя узбекі, якія ўжо прыехалі, пачалі скардзіцца, што ім цяпер прапануюць зусім меншы заробак, чым той, які абяцалі напярэдадні іх ад'езду. І ўжо скандальныя відэо з'явіліся, спачатку адно, потым абвяргаюць гэтае відэо, карацей, уже на самым пачатку узніклі праблемы. Працадаўца прапануе заробак у $500 за месяц і не гатовы плаціць больш. Сказаў, калі больш, я не змагу заплаціць. Мы сказалі, не, мы не будзем працаваць за $500. Пры гэтым мы павінны самастойна аплачваць харчаванне і пражыванне. Пасля ўсіх абавязковых выдаткаў на ежу, сродкі гігіены і іншыя паўсядзённыя патрэбы у нас застанецца каля $200. Працаваць у Беларусі за такія грошы няма сэнсу, бо ва Узбекістане можна зарабіць больш. І акрамя таго, у Беларусі даволі жорсткае заканадаўства, у Беларусі цяжка атрымаць грамадзянства замежнікам, затое вельмі лёгка выгнаць любога замежніка за мяжу. Таму, і галоўнае, з Беларусі з'ехалі людзі з высокай кваліфікацыяй. Гэта айцішнікі, гэта бізнесоўцы, гэта дактары. А прыязджаюць людзі з нізкай кваліфікацыяй, і гэта зусім не раўнацэнная замена. Гэта вельмі важна падкрэсліць.